Культурныя скрыжаванні. Добрый день, шановные радиослухачи, з вами Алексей Стрельников. Сегодня я хочу вам рассказать про книжку про сучасны танец, якая называется «By Art», размову про сучасны танец. Гэта вельмі цікавы, вельмі патрэбны праект, які ажыццяўляе танцавальная група Tremors, і яны зрабілі вось такі зрэз стану сучаснага танцу ў Беларусі вось тут і цяпер, і сабралі ў адной кніжцы інтэрв'ю з, мне здаецца, такой выключнай колькасцю артыстаў і танцораў, харэографаў, якія працуюць сёння ў Беларусі, якія увасабляюць сабой тое, што называецца contemporary dance, сучасны танец для Беларусі. І падрабязней трошки я скажу про кніжку далей, але ў прынцыпе мне хацелася б паразважаць наконт вось гэтага феномену. В прынцыпе, мне здаецца, што менавіта сучасны танец, менавіта contemporary dance ва ўсіх сваіх праявах, там вельмі... Я не з'яўляюся спецыялістам, мне таксама, магчыма, цяжка там выкарыстаць дакладныя тэрміны, але менавіта вось у гэтай з'яве увасобілася вельмі важная для сучаснага беларускага мастацтва, сучаснага беларускага тэатра, увасобілася вельмі важная патрэба да вось менавіта гэтай сучаснасці мастацтва. Да, ось. І, в прынцыпе, заўсёды любая імпрэза сучаснага танца ці фізічнага тэатра, ці вось любой бессюжэтнай пастаноўкі, яна выклікае вялікую цікаўнасць, і у нас ёсць вялікі запыт на авангард, на нейкія мадэрновыя прарыўныя рэчы, і па вялікім рахунку менавіта з тымі імёнамі, з тымі артыстамі, якія ў гэтай кнізе прадстаўлены, з кім вось аўтары кнігі бралі інтэрв'ю, яны з імі звязаны вось нейкі такі вельмі свежы павеў у сучасным тэатры, у сучасным тэатральным працэсе, пра які мы можам сёння гаварыць, потому што менавіта зараз мы перажываем такі бум тэатральных груп, мы перажываем тое, што з'яўляецца вялікая колькасць самых разнастайных праектаў, і любая незалежная пляцоўка, якая з'яўляецца, там адразу з'яўляецца свае рэзідэнты, адразу з'яўляюцца спектаклі і гэтак далей. І адбыўся такі феномен для Беларусі дзіўны і нетыповы, што такія вось авангардныя эксперыментальныя з'явы, яны раптам выходзяць за межы вузкага кола, выходзяць на вялікія пляцоўкі, з імі сутыкаецца непадрыхтаваны глядач, і гэта выклікае такую дыскусію. Адна з самых важных, напрыклад, праяў гэтай дыскусіі — это гледачы, яны прыходзяць на спектаклі па сучасным танцы ці вось нейкія авангардныя імпрэзы, яны пачынаюць задаваць пытанні: а што меў на ўвазе аўтар, а што гэта значыць, як гэта можна патлумачыць, ці правільна я зразумеў. Вось гэтая патрэба разумець мастацтва, гэта ўвогуле надзіва, это такая вось менавіта перадавая мяжа сучаснага мастацтва, сучаснага тэатра, таму што, в прынцыпе, менавіта асноўная праява сучаснага мастацтва, сучаснай
сучаснага тэатру, у тым ліку сучаснага танца, у тым, што разумець яго не абавязкова, што разумець гэта яшчэ далёка не ўсё, што для тэатра, для мастацтва, для ўспрыяцця мастацтва, акрамя разумення, акрамя таго, што мы можам неяк інтэрпрэтаваць, растлумачыць тое, што мы бачым, вельмі важны момант засяроджання на той прыгажосці, якую мы бачым, на цялеснасці, на тым, як танцор і цела выглядае вось на сцэне, у кантэксце дэкарацыі, у кантэксце гэтай з'явы. І нельга недаацаніць тэатры там кшталту інжэст ці кракулі ці і многія іншыя у той справе, што яны пашырылі для многіх гледачоў само паняцце то, якім чынам ты прыходзіш у тэатр, якім чынам ты атрымліваеш ад яго асалоду. Мне і тут узнікае вялікая праблема у тым, што у Беларусі, в прынцыпе, у нашай культурнай з'яве вельмі слаба выконваецца вось гэтая культурная функцыя пераемнасці. Мы все там гаворым, добра больш-менш ведаем пра вялікіх артыстаў, вялікіх выканаўцаў, там нават пачатку стагоддзя і сярэдзіны стагоддзя, і выбудаваць вось нейкі ланцужок ад іх да таго, што вось мы непасрэдна бачым на сцэнах, часам бывае цяжка, нават немагчыма. І вось тут такая культурная з'ява, і не так даўно у тэатры, там, не ведаю, 20 год, мне здаецца, это зусім невялікі тэрмін, але я бачу ўжо на сваіх вачах, як вось тыя культурныя тэатральныя з'явы, якія адбываліся 20 год таму, тыя маладыя артысты, якія прыходзяць сёння, яны як быццам бы пачынаюць гэтую всю справу наноў, і многія там сталыя артысты там крыўдзяцца, маўляў, вось мы рабілі нейкія рэчы там напрыканцы 90-х, а сёння прыходзяць маладыя артысты і кажуць пра тое, што вось яны ўпершыню робяць тое і тое. І гэтая праблема з пераемнасцю, гэта праблема з тым, што культурны прадукт, культурныя з'явы, яны не фіксуюцца, яны не становяцца як бы тымі самымі плечамі гігантаў, на якіх артысты становяцца і падымаюцца далей, і развіваюць вось нейкія з'явы. Яны неабходна, вось гэтая фіксацыя для развіцця. І вось менавіта вось гэтую пераемнасць могуць ажыццяўляць менавіта такога кшталту праекты, як выданне гэтай кнігі by Art. Што канкрэтна я маю на ўвазе? Нават я вось пачытаў інтэрв'ю Інны Асламавай, вельмі вядомай харэографкі з Гомеля. Яна нават расказваючы вось пра сябе, яна закранае гэтую самую праблему, яна расказвае пра тое, як яна выкладала для дзетак у вучэльні, у школе, і што ў них былі дасягненні, яны атрымлівалі гран-пры там у Латвіі і гэтак далей. Яна праз нейкі час сышла і праз нейкі час вярнулася, і ёй па сутнасці прыйшлося пачынаць наноў. Тое, што яна рабіла дагэтуль, вось прайшлі годы, і пра гэта па сутнасці ніхто не запомніў, ніхто не ведаў, гэта не было зафіксавана. І яе чарговыя студэнты, яны здзіўляліся, што такі ўзровень ён быў раней. І вось гэты момант, я думаю, што у правінцыі гэта адчуваецца яшчэ больш. Яго можна пераадольваць вось толькі тым, што будзе адбывацца
праца з кантэкстам, што мы будзем размаўляць, расказваць адзін аднаму пра тыя цудоўныя з'явы тэатральныя, якія мы бачым, тое, што будуць фіксавацца фестывалі, спектаклі, творчыя калабарацыі, майстар-класы. На жаль, нягледзячы на тое, што як бы магчымасці для гэтага сёння асабліва багата, нібыццам бы у нас ёсць інтэрнэт, і ты ў інтэрнэце можаш все што заўгодна пісаць. І вось тут з'яўляецца вельмі важная ілюзія, вельмі важная небяспека, потому што з аднаго боку няма нічога прасцей, чым там размесціць у інтэрнэце фотаздымак з нейкімі сваімі развагамі пра тое, што бачыў, але гэта все вельмі ненадзейна. Я па сутнасці тыя свае публікацыі, якія я рабіў там год 15 таму, я ўжо знайсці не магу часам. І вось гэтая электронная інфармацыя, яна вельмі хутка вымываецца. Таму нам патрэбна кніга, нам патрэбна сапраўды, каб нешта было зафіксавана на паперы, каб нешта ляжала ў бібліятэцы, каб чалавек, які цікавіцца гэтай справай, каб яна захоўвалася ў спецыялістах, каб гэтыя кнігі яны былі даступныя для студэнтаў, каб тыя, хто навучаюцца, тыя, хто зацікавіліся, яны мелі доступ для гэтага. І я ўжо закрануў гэтую праблему інтэрпрэтацыі. Складаецца ўражанне, што сапраўды вось гэтае сучаснае мастацтва, гэтае сучасны танец, это нешта абсалютна такое касмічнае, незразумелае, але мне здаецца, вось гэтае разуменне і гэтае усведамленне того, што адбываецца, усведамленнем, нават мне больш падабаецца слова, яно ўзнікае у працэсе размовы, у працэсе абмеркавання. Я супрацоўнічаў даволі працяглы час з фестывалем «Пластформа». Пра гэты фестываль на старонках гэтай кнігі вы вельмі шмат можаце прачытаць. І увесь час там з аднаго боку это было пададзена як праблема, а з другого боку гэта нейкая патрэба і неабходнасць, без якой фестываль «Пластформа» па сутнасці не мог існаваць. Это вось менавіта абмеркаванні, каб гледачы, якія прыходзілі на спектаклі, яны мелі магчымасць застацца і пагутарыць з выканаўцамі, са стваральнікамі спектакля, мелі магчымасць выказацца, мелі магчымасць задаць пытанні. Па сутнасці гэтая кніга гэта такая самая магчымасць для тых, хто цікавіцца сучасным танцам, сучасным тэатрам, таму што, па сутнасці, гэта такія творчыя партрэты, творчыя размовы вядомых выканаўцаў, вядомых харэографаў, якія даюць вось гэтую базу для далейшага даследавання, для больш багатага разумення і ўспрыяцця тых спектакляў, якія мы бачым, якія мы глядзім. Вось, напрыклад, там нават на самой старонцы Улья, это вось краудфандинговая платформа, дзе ребята собираюць грошы на кнігу. Там з урыўкаў, якія дадзены, адно з першых інтэрв'ю, это інтэрв'ю Ольгі Лабоўкіна, яна і бывала у нас у эфіры, і я неаднакратна расказваў пра яе спектакль «Воздух, паветра», і мне здаецца, это вельмі шмат дае для усведамлення самого феномена гэтага спектакля, то, што вось там літаральна на другой старонцы інтэрв'ю Ольга кажа чарговы раз, наколькі для яе гэты праект асабліва важны і патрэбны, наколькі ён для яе асабіста прарыўны. І мне здаецца, вось усведамленне гэтага факта,
здаецца, вельмі простая рэпліка, але яна павінна нейкім чынам адбіцца ў свядомасці тых гледачоў, якія прыходзяць на гэты спектакль, што тое, што адбываецца тут і цяпер, это сапраўды вельмі важная магічная рэч. У некаторай ступені яна... Нам гэта не хапае. Мне здаецца, што і артысты, і гледачы, яны сутыкаясь падчас спектакля, яны павінны зараджаць адзін аднаго з нейкай энергетыкай, што яны разам робяць нешта важнае. Для мяне таксама важны і цікавы момант у гэтай кнізе «By Art», той, што там самі артысты, самі героі гэтай кнігі, яны вельмі много расказваюць аб тым, адкуль яны творча паходзяць, дзе іх творчыя крыніцы, што іх непакоіць, што іх захоплівае тут і цяпер. І мы, нягледзячы на тое, што можна там зрабіць папрок арганізатарам, што вось яны там пра гэтага артыста не расказалі, пра той праект не ўпамянулі. Але на самой справе, калі уважліва чытаць проста самі гэта інтэрв'ю, мы бачым, што там вельмі шмат карыснай і цікавай фактычнай інфармацыі дадзена. Зноўку пра калабарацыі, пра супрацоўніцтва, пра тое, хто з кім, калі узаемадзейнічаў, калі адбываўся той праект, гэты праект і гэтак далей. Вось на прыкладзе зноўку і Вольгі Лабукіўны, і Інны Асламавай, якія, мне здаецца, адны з самых цікавых і важных артыстаў у сучасным танцы. Гэта вельмі добра бачна. І той факт, што яны не проста знаёмыя, што ў них быў там сумесны праект на базе Нацыянального цэнтра сучасных мастацтваў, і гэта таксама надае. І тут ёсць вельмі важны таксама момант, той, што мы па сутнасці вельмі з вялікай павагай становімся да гэтых якраз нейкіх гатовых інтэрпрэтацый, нейкіх разжованых, патлумачаных фактаў. А тое ж, чым гэта кніга асабліва каштоўная, тым, што яна якраз пералічае вялікую колькасць фактаў, і яна дае для чытача свабоду, пэўную свабоду для інтэрпрэтацыі, для будавання сваіх нейкіх канцэпцый пра тое, чым уласна сучасны танец і сучасная харэаграфія ёсць для Беларусі. Я пералічу проста асноўныя моманты і факты, якімі самі стваральнікі яны як бы пералічаюць, пра што менавіта самае цікавае, што ёсць у кнізе. Там вельмі цікавы, дарэчы, момант. Зноўку ў інтэрв'ю Інны Асламавай ён расказваецца, як ствараўся фестываль «Пластформа». І зноўку вельмі важным фактарам для стварэння фестываля «Пластформа» высвятляецца было даўгалетняе існаванне віцебскага АФМС, знакамітага фестываля сучаснай харэаграфіі, модэрн харэографіі. І вось гэтая патрэба стварыць яшчэ адзін фестываль, які бы ураўнаважваў нейкім чынам структуру фестывалю, які яшчэ дадаткова бы папулярызаваў беларускі танец, тым больш грунтаваўся бы ў сталіцы. Таксама для мяне, напрыклад, вельмі важным момантам з'яўляецца інтэрв'ю з Зміцерам Залескім і Ольгай Скварцовай, потому што для мяне
знаёмства з сучасным танцам, яно пачалося з іх сумеснага праекта «Доскі», з нейкіх спектакляў там «Мухі на сонца», ці які быў не проста ўтвораны, а таксама Дмітрый Залескі расказвае пра абставіны таго, як «Доскі» зрабіліся такім рэзідэнтам маладзёжнага тэатра, і гэтая трупа сучаснай харэаграфіі, яна дагэтуль пры маладзёжным тэатры існуе, даволі плённа працуе. Вольга Скварцова таксама расказвае пра стварэнне Сквоз Dance Company. Таксама вельмі важная група тэатральная, якая вышпуліла ў тэатральную прастору, у сучасны тэатральны працэс вялікую колькасць дзяўчат, якія зараз ствараюць спектаклі. Там Валерыя Хрыпач, напрыклад, яна прэзентавала нам сваю апошнюю работу таксама тут у эфіры, і многа хто яшчэ. Для мяне, напрыклад, вельмі цікава было прачытаць інтэрв'ю Іры Шырокай, таму што гэта не проста як бы харэографа, яна стварала вакол свайго школы танца Skyline. Па сутнасці, што яна ўтварыла цэлую структуру, якая таксама праз адукацыйную платформу яна давала магчымасць і проста самавыявіцца, але і творча выявіцца, і шмат хто з харэографаў прайшоў праз гэтую школу ў якасці выкладчыка. І для мяне важным момантам было наведванне там такіх выпускных экзаменаў гэтай школы і фестываль, які яны рабілі вось узімку. Там ледзьве не паралельны адбываўся з платформай. Вячеслава Наземцаў, напрыклад, вельмі шмат і цікава умее расказваць пра свой досвед, які, мне здаецца, ўжо там больш 35 год ён існуе у беларускай культурнай прасторы, і тое, якім чынам тэатр жэст, які пазней стаў інжэстам, якім чынам ён здолеў існаваць і пры познім, але савецкім ладзе, і тое, якім чынам вось зацісаўся гэты авангардны альтэрнатыўны калектыў, які абсалютна выпадае з таго, як мы ўспрымаем такі народны аматарскі калектыў, ён выпадае з гэтага разумення. Але фактычна гэта такі тэатральны гурток пры ДК завода «Інтэграл». І вось то, якім чынам можна на базе у рамках сістэмы заставацца па сутнасці вне сістэмным культурным артефактам, такой развіваць альтэрнатыўную культуру. Пра гэта у Вячеслава Наземцева вельмі лёгка і цікава можна даведацца. Вельмі важна, што у гэтых інтэрв'ю ёсць і прысутнічаюць не толькі мінскія тэатральныя дзеячы, але таксама прадстаўнікі тэатра з Гродна, з Гомеля. Вось пра Інну Асламову, якая расказвае свае гомельскія прыгоды. Гэта вельмі важна для ўсведамлення, для разумення, што па вялікім рахунку гэта з'ява, яна не грунтуецца вакол там некалькіх груп. Гэта нейкая агульная ідэя вось таго, што цела можа рухацца, цела яно выразнае, і сучасны танец это не выключна там неумоўныя там харошкі і там нейкі эстрадны танец, але тое, што ён
ёсць вось гэтая патрэба рабіць выказванне, даследаваць сябе і ісці вось у нейкім шляхам самаразвіцця. І гэта тое, што у нейкай ступені не ўтрымліваецца ў межах горада, там нейкага канкрэтнага калектыва. Для мяне вельмі важна, што і самі артысты і ў інтэрв'ю гучыць імёны замежных выканаўцаў, калабаратараў, замежных праектаў, у якіх удзельнічаюць калектывы. У нейкай ступені тэатр, асабліва ў 90-х гадах, ён апынуўся вось у такім герметычным стане. І якраз калектывы танцавальныя, якія у нейкай ступені, дзякуючы таму, што яны, там, не ведаю, малабюджэтныя і іншыя, яны здолелі больш актыўна супрацоўнічаць і развівацца менавіта па-за межамі, па-за сваімі, больш наладжваць вось гэтыя міжнародныя кантакты. І, не ведаю, Украіна, Швецыя, Германія, Расія — это такія больш вядомыя напрамкі. А вось там таксама ёсць інтэрв'ю за Ганнай Зубковай, яна расказвае пра Францыю, з якой у нас, магчыма, не так многа сувязяў. Вы бачыце, в прынцыпе, змястоўна гэта вельмі цікавы і вельмі насычаны матэрыял, і вельмі шкада, што вось я нават зараз гэтую кніжку не трымаю ў руках, і па вялікім рахунку яна такая мусіць быць шмат у чым настольнай для і крытыкаў, і многіх, і проста тых, хто цікавіцца і займаецца з гэтым сучасным танцам. Таму для мяне вельмі важна, што гэтая справа ідзе, развіваецца, і для мяне вось нагода зараз у эфіры сказаць дзякую групе Трэмарс, што яны ўзяліся за гэтую справу, і Дар'я Тарасава, Іван Сліжык, Владзімір Сліжык. Вы вялікія малайцы, што гэтым всім займаецеся. Я думаю, што у кожнага зараз ёсць магчымасць, па-першае, падтрымаць гэты праект на платформе Улей, але для мяне яшчэ больш важна, што вось гэтыя тэатры, гэтыя імёны, якія ў кнізе пералічаны, яны з'яўляюцца актыўнымі дзеячамі, актыўнымі артыстамі тут і цяпер. І проста вось гэтая кніга, тое, што ў ёй напісана, это тое, што адбываецца зараз у вас вось літаральна за дзвярыма. Вы можете выйсці, там, паглядзець у інтэрнэце, якое бы у нас бліжэйшыя цікавыя паказы па афішы, там, зайсці ў той самы маладзёжны тэатр, зайсці у Нацыянальны цэнтр сучаснага мастацтва, ці ОК-16, ці кудысьці яшчэ, і на свае вочы пабачыць тыя эксперыменты з формай, з тэатрам, з самімі сабой, якія робяць сучасныя тэатральныя артысты. І гэта вельмі здорава. Мне ёсць вось проста адчуванне, што мы жывем у адзін з самых цікавых часоў у сучаснай Беларусі з гэтага пункту гледжання. І зноўку, вось проста, каб гэта ўсё не прайшло само сабой, вельмі важна, каб гэтая кніжка з'явілася. Я спадзяюся, што у ребят, якія гэты праект распачалі, што ў них хопіць цярпення давесці яго да канца. І так, зноўку паўтаруся, кніжка называецца «Бая-арт», размова пра сучасны танец. Звярніце, калі ласка, на яе ўвагу. І
Дзякую вам вялікі, што былі з намі. З вами быў Алексей Стрэльнікаў, да пабачэння.